У інтэрнэце горача абмяркоўваюць выбарчую кампанію 2020 году. Напрыклад, як ініцыятыўная група Лукашэнкі ўсяго за некалькі дзён змагла сабраць 200 000 подпісаў. Ці тое, што пікеты Ціхановскага збіраюць падчас эпідэміі тысячы людзей ва ўсіх рэгіёнах. Тлумачым, як кандыдатам сабраць патрэбныя подпісы і не парушыць асноўных правілаў падчас перадвыбарчай кампаніі. Паводле беларускага заканадаўства, удзельнічаць у выбарах і пакідаць свае подпісы ў падтрымку прэтэндэнтаў у кандыдаты нельга непаўналетнім і асобам без грамадзянства Рэспублікі Беларусь. Ставіць некалькі подпісаў за аднаго таго ж кандыдата таксама забаронена. Гэта можна зрабіць толькі адзін раз. Але калі такім жа чынам вы хочаце падтрымаць іншую асобу, якая збіраецца ўдзельнічаць у выбарах, падпісацца ў яе падтрымку не будзе парушэннем. У сувязі з пандэміяй каранавірусу асобам, якія будуць збіраць подпісы, нельга ігнараваць правілы бяспекі падчас пандэміі. Яны павінны насіць маскі, пальчаткі і захоўваць дыстанцыю. Ці могуць ініцыятыўную групу пазбавіць акрэдытацыі, калі гэтыя правілы не будуць выконвацца? Лідія Ярмошына запэўніла, што мы будзем выносіць папярэджанне, але пазбаўляць групу акрэдытацыі нельга. Ці можна збіраць подпісы праз сацыяльныя сеткі? Адразу скажам, што не. І на гэта ёсць адна асноўная прычына. Вы павінны сваёй рукой паставіць подпіс і ўнесці дату, калі вы яго пакінулі. Але для таго, каб інфармаваць людзей, дзе пройдзе пікет для збору подпісаў, выкарыстоўваць сацыяльныя сеткі не забаронена. Што рабіць, калі вы жывяце не па месцы рэгістрацыі, але хочаце падтрымаць кандыдата? Подписные листы сдаются в определенную территориальную комиссию, поэтому имеет смысл в подписной лист, скажем так, оформлять, собирать подписи в подписной лист по территориальному принципу. Напрыклад, калі я маю рэгістрацыю ў Слонімі, але жыву ў Менску, чальцу ініцыятыўнай групы нельга ўносіць мае дадзены ў адзін ліст з подпісамі, якія сабраныя ў іншым рэгіёне. Мой подпіс павінен быць унесены ў падпісны ліст па Слоніму, дзе я зарэгістраваная, і перададзены каардынатарам ініцыятыўнай групы ў гэтым рэгіёне. Іначай мой подпіс не будзе залічаны. Прапаноўваць грошы за подпіс у падтрымку аднаго з кандыдатаў паводле інфармацыі ЦВК таксама забаронена. Гэта тычыцца ўвогуле любых узнагарод ці аказання нейкіх паслуг узамен за вашу падтрымку. Что подпись человек сдает добровольно, члены инициативной группы не должны никоим образом не покупать, не поощрять избирателей за то, что они отдают свои подписи в поддержку в движении. А поскольку поддержка кандидата является исключительно добровольной. А вось ці можа кіраўніцтва арганізацыі прыцягваць сваіх падначаленых да збору подпісаў у працоўны час? Это за Лукашенко, да? Так а зачем? Напиши уже. Уже пускай, Марина. Нет, это по правилам можно эту графу вычеркнуть. Имеет Так, право. знаешь что? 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 Я не права, хотите сказать? Наталья Ивановна, вы тоже не хотите? Я не хочу. Ну, я написала. Потому что потом вы будете проверять эти списки. Как проверяют? Ты хочешь работать? Я хочу до конца доработать. А чем вы работаете в организации этим? Вот именно. Это не по правилам. Адказ кароткі не можа. Ды і самі прэтэндэнты ў кандыдаты не могуць гэтага рабіць. Іначай парушэнне гэтых патрабаванняў можа стаць прычынай адмовы ў рэгістрацыі кандыдата ў прэзідэнты. Што рабіць, калі выбарнікі хочуць падпісацца за апазіцыйнага кандыдата, але баяцца пераследу на працы ці звальнення? Не вправе. То есть, если такую информацию разглашает член инициативной группы, ну, тут, скажем так, вопрос может быть только к члену инициативной группы, которая разглашает эту информацию. Опять же, законодательно запретов нету. Вот. Но в то же время и у работодателя нет никакого права требовать у члена инициативной группы информацию, кто за кого подписался. Чаго яшчэ нельга рабіць падчас збору подпісаў? Паводле ЦВК, на гэтым этапе ініцыятыўная група не можа раздаваць улёткі, праграму ды іншыя агітацыйныя матэрыялы ў падтрымку свайго кандыдата. Изначально предполагается, что президентские выборы это выборы для уже известных людей в обществе.
то есть которые хотят реализовать свою политику, свои какие-то взгляды, над которыми они работают постоянно, а не только на этапе, в период проведения избирательной кампании. Вот. Это во-первых. Во-вторых, агитация на этапе сбора подписей не ведется. Вось так павінны выглядаць падпісныя лісты, якія да 19 чэрвеня чальцы ініцыятыўных груп павінны здаць на праверку Цэнтральную камісію Рэспублікі Беларусь па выбарах. Пасля праверкі подпісаў колькасць несапраўдных не павінна перавышаць 15%. Інакш гэта таксама можа быць прычынай адмовы ў рэгістрацыі кандыдата. Даведацца, хто зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты, можна будзе не раней за 5 ліпеня. А пакуль заставайцеся з намі і сачыце за актуальнымі навінамі гэтай выбарчай кампаніі. З вамі была Жанна Новік. Да сустрэчы!